для нашої супольності, для нас присутних, ім'яніни нашої святині. Дякуємо за нашу опікунку, святую Могутнього. Оттуль прийде судить живих і померлих. Віру у Духа Святого, святий Костел католицький, єдність святих, отпущення. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Пан з вами. І з духом твоїм. Благословленная Панна, якая, отрекшись от самой себе, несучи свой крыж, наследуя Пана злучаного, заручаного Панну и голову мучеников. Похвалений Єсус Христос. Вельми сердечно вітаю вас, шановні парафіяни, гості нашої сьогоднішньої недільної урочистості. Сьогодні нас усіх тут збирає святая Дева, мучениця, дівчинка 13-годовая, святая Філомена, опікунка нашої святині. Дякуємо Богу за гэты цудоўны дзень, што ў гэтым годзе выпадае якраз нядзеля, і мы разам сёння прыбываем сюды да святой Філомены. Шчыра вітаю вас, шановныя госці, асабліва духавенства, якое прыбыло сёння да нас. Зразумела, што нядзеля, дзень паньскі, складана кожнаму святару пакінуць сваю парафію, прыбыць вось да нас, але не з намі духоўна большасць. Натомість вітаем сардэчна ксяндза каноніка Юзафа Занеўскага, пробашча касцёла у Жупранах, ашмянскага дэканата. Вітаю сардэчна ксяндза каноніка Яцыка, пробашча з Камайскай парафіі і абслугвае парафію у Лынтупах, Віцебская дыяцэзія, Пастаўскі дэканат. Вітаю нашага дзекана, ксяндза каноніка Юзафа, які
у спавядніцы, нас аб'ядноўвае, лучыць у сакраменце з Христом. Вітаю сардэчна галоўнага цэлебранца нашай сённяшняй урачыстасці, які прыводнічаць у мшы святой, які да нас прамовіць Слова Божае, ксяндза Паўла Скуба. Ксёндз Павел з'яўляецца мадэратарам клерыкаў першага уступнага курса ў семінарыі. Сёння да нас ён прыбывае таксама не адзін, прыбывае да нас з шаноўнымі ксяндзамі-клерыкамі. Вітаем ксяндза клерыка Алексея і ксяндза клерыка Даніэля. Клерык Алексей паходзіць з Ліды, Фара, яго пробашчам з'яўляецца біскуп-ад'ютар наш Владзімір, а клерык Даніэль паходзіць з парафіі Гродна, Бернардынская парафія, дзе цяпер пробашчам з'яўляецца ксёндз Ян Пузына. Вітаю сваю матулю. Вітаю вас, шаноўныя госці з розных куткоў. За сына Ягора, у якога на днях дзень нараджэння, 16 год жыцця, і за дачушку Дарыну, выпрашаючы ім Божай ласкі, здароўя, патрэбныя дары ў жыцці. Ksiądz Józef будзе маліцца ў інтэнцыі, выпрашаючы ласку здароўя, Божае благасловенне, патрэбныя дары ў жыцці для Марыі і для ўсіх членаў ёйнай сям'і. Ksiądz Jacek модліцца ў інтэнцыі прысутнай Эрыкі Пылінскай, дзень нараджэння, 13 гадоў, як і ў святой Філамены, узрост, якая прыбывае сюды разам з сваімі бацькамі з Віцебшчызны. Няхай добры Бог благаславіць для Эрыкі. У яе ўчора быў дзень народзінаў, 13 гадкоў. Ксяндза Паўла просім о прыводнічэнне і скіраванне да нас Божага Слова. Каб мы маглі годна скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, перапросім Пана Бога за нашыя грахі і за нашыя слабасці. Спавядаюся Богу всемогу і вам, брати і сестри, що зграшив я вельми, думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу найсвятейшую, зовсёмную Панну Марию, усіх ангелов і святих, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, и, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вечного. Аминь. Пане, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Христе, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Пане, смилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу. Доброй воли, хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи и свет,
змилуйся над нами, які бяреш на себе грехи свету. Прими моление наше, які сядешь праворуч Отца, смилуйся над нами, бо только Ты святый, только Ты наш Пан, только Ты найвышейший, Єсу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Аминь. Молимся. Добрый Боже, Ты что год дозволяешь нам с радостью вспоминать святую Филомену, якая зяє для нас прикладом чистині і отваги учені ласкава, каб праз її заслуги ми отримали допомогу у щоденних випробуваннях, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе і володарить у єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Аминь. Послухаем Слово Божие. Читання книги пророка Осії. Так каже Пан: «Вось приведу неверную обранницу у пустыню, і буду промовлять да яе сердца, і там заспяває яна, як у дні молодості своєї, і як у дні вийстя свайго з землі єгипетської. І у той день, каже Пан, ти будеш кликать мяне, муж мой, і не будеш больш звертаться до мяне, мой Баал. Я заручуся з тобою навеки, заручуся з тобой у справедливости и правосуддии, у милости и милосердности. Заручуся с тобой у верности, и ты познаешь Пана». Гэта Слово Божие. Погляди, дочка, и схили свое вухо. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Погляди, дочка, послухай, схили свое ухо. Забудь народ свой, дом твоего Отца. Король прагнет твоей пригожости, бо он твой Пан, поклонися ему. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Полная славы выходит дочка короля, оденье вышито золотом. У вышитым оденье ведуть її до короля, з її дівчати сябровки її увиходять до його. Погляди, дочка, і схили своє ухо. Ведуть їх з радістю і у захопленні, уваходить яны ў королевский палац. Замест отцов твоих будут твои сыны, ты установишь их владарами по усей земли. Погляди, дочка, и схили свое ухо. Читання послання святого апостола Павла до Ефесців. Брати, не зважайте Святого Духа Божого, яким ви запечатані на день откуплення. Усякое горечь, раздражнение и гнев и крик
і блюзнерства няхай будуць выдалены ад вас разам з усякай злосцю. Вы ж будьце адзін да аднаго лагоднымі і міласэрнымі, даруйце адзін аднаму, як і Бог у Хрысце дараваў вам. Дык вось, наследуйце Бога, як дзеці умілаваныя, і паступайце ў любові, як і Христос полюбіў нас, і аддаў сябе за нас як дар і ахвяру Богу на прыемны пах. Гэта Слово Божие. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Гэта мудрая пана сустрэла пана ў чуванні, калі прыйшоў пан і ўвайшла з ім на вяселле. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macieja. U той час Jezus рассказал своим учням такую приповесть. Владарство небесное будет подобное до 10 паннов, якие, узявши свои świetlaczy, wyszli na сустрач żenichu. 5 z ich było nierozumne, a 5 mądre. Nierozumne, wziąwszy swoje świetlacze, nie wzięli z sobą aleju. Mądre razem ze świetlaczami swoimi wzięli alej u posłudziny swoje. Kiedy żenik spóźniał się, to zadremali się i pasnuli. Ale śród nocy uzniał się krzyk, boś żenik wychodźcie jemu na sustracz. Wtedy ustalił się panny Getyja i przywali u porządek świetlaczy swoje. Nierozumni jaż skazali mądrym, dajcie nam waszego aleju, bo nasze świetlaczy gasnąć. A mądrzy odkazali, kab chapiła i wam, i nam, pojdziecie lepsz do tych, kto prodaje i kupicie sobie. Kaliż poszli jany kuplać, przyszedł żenich i tyje, jakie byli podrychtowane, weszli z im na weselle i zaczęli się drzwi. Pośla przychodzić i ostatnie panny, gdy każą, panie, panie, czyni nam. I on że skazał im odkaz, zaprawdę każu wam, nie wiedają was. Tam uczuwajcie, bo nie wiedajecie ni dnia, ni godziny. To słowa Pana. Похваленный Иисус Христос. Дорогие браты и сестры, поважанные святары, дорогие гости этой отпустовой урочистости тут у каплицы, якая узнесена в гонор святой Филомены. Вядома, что збирая нас тут добрыня и милосердность нашего Бога у Троицы Адзінага, але таксама Бог дае вялікія ласки своим слугам и служабніцам, каб люди показывали Его велич, каб люди показывали Его добрыню, любовь и милосердность. И так, як каже святый Павел апостол, что моц досконалится у слабости. И вот сегодня мы можем разважать про святую Филомену и думать, ну что ж, эта святая с IV веку
можа расказаць нам, сучасным людзям, чым жа яна можа для нас быць прыкладам, для сучасных хрысціянаў, ну бо тады не было інтэрнэту, тады не было самалётаў, тады людзі, ну назовем, не лёталі ў космас, не было спутніку, многа чаго не было. Дык што ж яна можа нам сказаць, чаму навучыць, у чым вось менавіта быць прыкладам? І ведаеце, хтосьці вельмі трафна сказаў, што святыя, постаці святых, гэта як зоркі на небе. Бо мы бачым іх святло, бачым, дзе яны зіхацяць, і калі хто разбіраецца, то можа зарыентавацца, куды ісці. Раней, як не было компасаў, самі ведаеце, мараходы, мараплавацелі, яны вось выкарыстоўвалі зорнае неба, каб шукаць правільны шлях. Дык вось і мы з вамі глядзім на постаць святой Філамены, якая жыла, ну, глядзіце, 1800 год таму, плюс-мінус, трошкі менш. І можам задаць пытанне, што вось якое святло адтуль з 3-го, з пачатку 4-го стагоддзя даходзіць да нас. Але каб зразумець, дарагія, напэўна, вы шмат разоў чулі, назовем такую легендарную біяграфію святой Філамены, але прыпомню некаторыя, назовем, такія факты з яе жыцця. Паводле традыцыі, паводле вось гэтай хрысціянскай нашай легенды, што святая Філамена, яна паходзіла з арыстакратычнага роду. І бацькі жылі на тэрыторыі Македоніі, на тэрыторыі сучаснай Македоніі, у такім горадзе Нікаполіс, імёны мелі Калістас і Еўтропія, і былі бяздзетныя. І лекар, які служыў пры іх вось менавіта двары, парадзіў ім, каб яны маліліся да Бога хрысціянаў, прасілі у Бога аб дары патомства. І вельмі хутка яны выпрасілі гэты дар, нарадзілася ў іх дачка, лекар быў хрысціянінам, і яны ў хуткім часе самі сталі хрысціянамі, і вось менавіта дачку сваю, Філамену, вось пачалі выхоўваць ужо ў хрысціянскай веры. Тады, вядома, таксама былі часы неспакойныя, пераслед хрысціянаў. Імператар Дыялекцыян, вось імперыя якога была вельмі вялікай, пагражаў землям вось гэтага Калістаса. І Калістас вырашыў адведаць імператара Дыялекцыяна паводле вось гэтай легенды, падання, ну і прасіў, каб не пагражаў вайной, каб не пагражаў вось гэтым насіллем. Але Дыялекцыян убачыў вось святую Філамену, на той момант проста Філамену, і спадабалася яму дзяўчына. І ён захацеў яе вось менавіта мець, але можа гэта было, напэўна, не цяжка гаварыць пра любоў, калі любоў яна такая, яна сазідае, яна стварае, а не калі нясе знішчэнне і калі не прымаецца вольная воля іншага чалавека. І Філамена, аддаўшы сваё жыццё ў рукі Пану Богу, сказала не. І тады ўжо раз'юшаны Дыялекцыян вырашыў пакараць вось гэтую непакорную дзяўчыну, маладую дзяўчыну. І як вось менавіта кажуць гэтыя хронікі хрысціянскія, што катакомбы святой Прысцылы, там, дзе нашлі вось рэшткі святой Філамены, і гэты надгроб'е, гэты помнік, дзе было напісана «Філамена пакс текум», «Філамена, супакой табе». Там была пальмавая ветка, якар, стрэлы, высечаныя на гэтай надмагільнай пліце. І паводле легенды, вось імператар Дыялекцыян за адмову гэтай дзяўчыны вырашыў яе пакараць самымі суровымі вось менавіта гэтымі пакараннямі. Спачатку яе бичавалі, але яна цудоўным чынам, яе гэтыя раны ад бичоў хутка вылечыліся. Потым яе
прывязалі да якара і кінулі ў раку Тыбр, што працякае праз вось менавіта Рым. Але так як ужо зноў жа такая легенда хрысціянская гаворыць, анёлы дасталі вось гэты якар з Тыбра і вось паставілі на бераг. Потым Дыялекцыян загадаў лучнікам страляць па гэтай дзяўчыне вогненнымі стрэламі, бо сказаў, што яна чараўніца, што яна ведзьма і яе магчыма толькі забіць агнём. Зноў жа гэтыя стрэлы ад яе адскочылі і патрапілі ў тых вось менавіта, хто гэтыя стрэлы выпускаў, і жыццё яна аддала ўжо, калі яе галаву сцялі мячом. І вось, дарагія, гэта такая кароткае жыццеапісанне святой Філамены з такіх фактаў, якія для нас яшчэ важныя. Яе вось магілу нашлі ў 1802 годзе, адносна недаўна, калі параўнаць з тым часам, калі яна жыла. І вельмі хутка, вось 19 стагоддзе, можна сказаць, што стала стагоддзем такого піку цудаў праз заступніцтва святой Філамены. Вельмі хутка пачаў культ да гэтай святой распаўсюджвацца па ўсёй зямлі. Вельмі хутка з'явіліся брацтвы святой Філамены, арцыбрацтвы. Вялікім ушанавальнікам святой Філамены быў святы Ян Марыя Віяней, якому дасталася нават частачка рэліквій вось менавіта святой Філамены. І папа рымскі Грыгорый XVI ў 1837 годзе, 30 студзеня, кананізуе яе. Не на аснове вось менавіта якіх-то там яе прац, яе недаўна адкрылі, але на аснове цудаў і на аснове таго, што вось на гэтай пліце надмагільнай было засведчана, што яна мучаніца, што яе тартуравалі з-за веру ў Хрыста. І вось, дарагія, вы маеце таксама святую Філамену за заступніцу. Чаму вось яе выбралі вашыя продкі, ксёндз Віктар? Калі гэта капліца пабудавана? 18 стагоддзе. Што і требавалася даказаць, як гэта кажуць. І вось, дарагія, выбралі святую Філамену, напэўна, верачы ў яе магутнае заступніцтва перад Богам. Бо той, хто многа цярпеў для Езуса Хрыста, для веры, той даказвае вялікую сваю любоў да Бога. І вось мы з вамі цяпер, вяртаючыся да першай нашай гэтай думкі, чаму мы можам навучыцца? Перш за ўсё, любові да Пана Бога і любові да бліжняга. Бо калі мы будзем з вамі разважаць пра тое, хто такі святы, от вельмі часта я люблю там і моладзь, калі з моладзю працаваў, і з сем'ямі, і ўвогуле людзей люблю так задаваць такое правакацыйнае пытанне, хто ж такі святы? Гэта ксёндз, гэта той, хто многа моліцца. Я говорю, часам чалавек можа маліцца, але ўсё міма. Ксёндз, это той, хто там не грашыць. Я говорю, каля 10 гадоў уже людзей спавядаю, все грашаць. І святы айцец Ян Павел II штотыдзень хадзіў да споведзі, і, як говорится, і айцец Піо, все святыя хадзілі да споведзі. То атрымліваецца, што трэба, ксёндз, гэта тыя, хто Біблію на памяць ведаюць. Часам розныя ў людзей, вось як это кажуць. А калі вельмі моцна так скампанаваць, зрабіць такі канспект са святасці, гэта той, хто палюбіў Бога, умее любіць Бога і бліжняга. І гэта, вось, дарагі, для нас вялікая праблема. Чаму вялікая праблема? Бо, па-першае, у людзей ёсць такое жаданне рабіць усё па-свойму. Гэта вось, як многія багасловы кажуць, наступства першароднага граху. Як это д'ябал вось менавіта падбухторыў людзей, гаворыць, што вы, напэўна, не памраце, але зрабіце па-свойму. Бог казаў не каштаваць гэтага плоду з дрэва, а вы папробуйце, паглядзіце, што будзе. І вось глядзіце, у падставы многіх грахоў, нашых слабасцей знаходзіцца тое, што мы эксперыментальным шляхам спрабуем, што будзе. Але, дарагія, мы вельмі часта не задумваемся, што над намі ёсць той, хто мудрэйшы, хто разумнейшы, хто, як это кажуць, бачыць нашу дарогу, наш зямны шлях ад пункта А да пункта Б, ад пачатку да канца. І вось менавіта, што ён ведае, што гэта нам, як людзям, зло
нянавість, непрабачэнне, ну, тое, што ўсё мы называем грахом, каб не зацягваць, гэта чалавеку не патрэбна ў жыцці. Чалавек ад гэтага не становіцца шчаслівейшым, чалавек ад гэтага не становіцца лепшым. Чалавек праз гэта не становіцца вобразам і падабенствам Бога, што самае галоўнае. Бо, дарагія, нашае падабенства да Пана Бога з'яўляецца ў тым, вядома, што розна ёсць многа гэтых тэорый тэалагічных, але ў тым, што мы здольныя любіць, у тым, што мы здольныя і створаны быць добрымі, створаныя для таго, каб вось менавіта быць светам, трошкі, так скажу, можа, больш метафарычна, каб несці гэтае святло. І д'ябал, ён наадварот стараецца, сам страціўшы ўсё гэта. На пачатку ён таксама любіў, на пачатку ён таксама нёс добро, нёс святло, яго імя Люцифер, той, хто нясе свет. Але калі ён паставіў акцэнт толькі на сябе, я лепей ведаю, чым Бог прадумаў. Я зраблю па-свойму, я там, вядома, уже не будзем занадта ўваходзіць у гэтыя багаслоўскія, як это кажуць, перапетыі. Глядзіце, ён тады траціць усё тое, што меў, у чым быў, назовем, прыбліжаны да Пана Бога. І з зайздрасцю ён чалавека спрабуе паставіць у тую самую сітуацыю, бо чалавек узлюбленае стварэнне Пана Бога. І таму вось гэтая зайздрасць кіруе д'яблам, каб чалавек страціў Божую любоў. Ну, ведаеце, такое пытанне трошкі філасофскае. Нам Божую любоў вельмі цяжка страціць, мы можам ад яе адмовіцца. То есть Бог все роўна нас любіць, дае самага вялікага грэшніка Бог все роўна любіць. Але чалавек, ён не хоча, вось бывае такая, так скажем, пазіцыя чалавека, ён не хоча гэтую любоў прыняць. Не хоча прыняць міласэрнасць, прабачэнне, не хоча вось менавіта падпарадкоўвацца таму, што Божае. Ён круціць па-свойму, верціць па-свойму. І вось д'ябал з чалавека хоча замест вобраза і падабенства Божага, замест, так як мы вось Адам і Ева былі святымі, можа таксама вы эту не задумваецесь, там у Эдемскім садзе Адам і Ева былі святымі. Там, як это кажуць, па ўмалчанню. А д'ябал, увайшоўшы з грахом, вось гэтай паскуднай прапановай, д'ябал лепіць чалавека на свой вобраз і падабенства, падражае Пану Богу, але вельмі няўдала. Бог хоча чалавеку шчасця, а д'ябал, ён з зайздрасцю, ён хоча толькі, ну, прабачце за такі просты метафарычны выраз, уцерці Пану Богу нос. Глядзі, Пане Божа, людзі мяне выбіраюць, ты мяне з неба скінуў, а я ж не такі дрэнны. Я ж, как говорится, раз людзі мяне выбіраюць, то значыць я, не зусім ты правільна мяне з неба скінуў. Але не пра гэта ходзіць, ён злы не хоча нам добра, ён вось кіруецца тым, каб Пану Богу насаліць. І сапраўды чалавек робіць вялікую знявагу Пану Богу, калі не давярае Божай любові, Божай міласэрнасці, Божай дабрыні, а слепа ідзе вось менавіта за спакусай, якую д'ябал з пакалення на пакаленне, з чалавека на чалавека паўтарае. Бог трошкі табе не дагаварвае, Бог трошкі табе не дадае. А чаму ў гэтага лепей, а ў цябе горай? А чаму так, а чаму гэта? І заўсёды, паглядзіце, это адна з самых распаўсюджаных спакусаў у чалавека, што мы вельмі часта, ведаеце, зайздросцім, не давяраем Пану Богу, не хочам прыняць яго якія-то планы. І вялікая праблема заключаецца ў тым, што чалавек вось так, аднекваючыся, выкручваючыся, не бачыць сваёй віны, але бачыць віну Божую. Не бачыць таго, што Бог кажа адно, запрашае да пэўных якіх-то дзеянняў, словаў, думкаў, учынкаў. Чалавек непаслухмяны, наробіць у сваім жыцці, а потым говорить, Боже, это ты вінаваты. Так, як, глядзіце, робячы паралель Адам і Ева ў райскім садзе. Калі Бог пытаецца, а што гэта вы зрабілі? Адам гаворыць, это жанчына мне дала гэты плод. Жанчына говорить, это, говорит, змей мяне звёў. Можна так трошкі зноў жа з пэўным такім хрысціянскім юмарам
сказаць, каб яны, можа, там у райскім садзе пакаялись, сказалі: Божа, прабач нас, акажы нам міласэрнасць. Ну вось, паслухались, але гэта мы зграшылі, можа, там на гэтым усім і закончылася. Бог сказаў: ну сапраўды, говорю, я хачу вам прабачыць. Але як людзі пачалі адпірацца, гэта не мы, гэта не я, Адам, гэта Ева, Ева, гэта не я, Ева, гэта вось гэты змей, а змей там і шчэпка, ну, але Бог ведаў натуру змея, што ведаў, з-за чаго ён гэта ўчыніў. І вось, дарагія, вяртаючыся да нашых галоўных думак, перш за ўсё мы наследаваць у чым можам святую Філамену? Вось гэтай любові да Бога. 13 гадоў, гэта, ведаеце, ну, вельмі малады ўзрост, назовём так, не малы, вельмі малады, і дасягнуць такой любові, што пагардзіць гэтым светам, дасягнуць такой любові да Бога і у пэўным сэнсе павагі да свайго выбару, да свайго слова, гэта многага значыць. Ось, як бы гэта ні было, рашэнне Філамены і адказ імператару паказвае пра сталасць яе веры. Тое, што яе вера, гэта не пусты гук, а гэта свядомы выбар. Яна ведае, хто пан Бог, і ведае, хто імператар Дыалекцыян. І таксама вось можна рабіць такія паралелі, чаму ж можна навучыць, ведаеце, ну, мужчына можа сказаць: «От, а чаму мяне эта дзяўчынка научыць? Вот там 1800 гадоў назад, от чаму яна мяне цяпер там научыць трошкі больш?» А навучыць, адказваць за свае словы. Яна зрабіла выбар, яна сказала, яна дала адказ імператару, яна гатова была прыняць наступствы. Колькі разоў, ведаеце, часам пры розных нагодах дзе-то там з мужчынамі размаўляеш. Я говорю: ну ты ж абяцаў, ну ты ж там тое рабіў, ну ты ж... Я хазяін свайго слова, я даў, я забраў. Говорю: вот маладзец, говорю. Говорю, чи там на якія-то рэлігійныя тэмы. Я вось так вырашыў, я вось так... Ну, говорю, гэтыя тэмы ў пэўным сэнсе, говорю, дарагі, говорю, не абсуждаюцца, говорю. Говорю, што ты там вырашыў, што гэта грэх, а гэта не грэх. І то есть праблема ў тым, што, вот як я ўжо пра мужчын разважаю, што вось менавіта умець адказваць за свае словы. Тут 13-гадовая дзяўчынка змагла адказаць за свае словы, за свае веру. Зноў жа, напрыклад, для жанчын прыклад вось гэтай вернасці. Яна прысягала ў вернасці вось менавіта Езусу Христу, свайму абранніку. Ну, не раз я сустракаюся з такім: ой, проша ксендза, не прыйшла да касцёла, бо там, я не знаю, з мужам бульбу садзілі, ці з мужам бульбу капалі, от зараз прыйдзе время. Я говорю: ну, говорю, а што, говорю, на полі капалі? Не, проша ксендза, у себе на агародзе. Говорю: а што вечарам 3 дня подряд павыбіраць там па гадзіне не выкапалі? Ой, проша ксендза, але гэта ён мяне заставіў. Ну да, часам людзі ідуць на такія кампрамісы, не было каб сваркі, не было этой нерватропкі. Але паглядзіце, што часам вось эта вернасць наша пану Богу, яна вельмі такая, як это кажуць, плыткая, яна тут верная, тут неверная, тут вообще забыліся, што это што-то. Малодшае пакаленне зноў жа, ну, вось мы так разважаем часам катэхезы і ўсё такое, што, напэўна, вось гэты выбар, гэтая пазіцыя святой Філамены паказвае, ну, пэўны ўзровень, як я сказаў, гэтай веры, але і пэўны ўзровень ведаў. Ну, вось часам бывае так, што сучасная моладзь, назовём так скажу, што разбіраецца ва ўсём. Смартфонах, Apple часах гэтых, там, ва ўсіх гэтых наваротах. Я часам бывае, што дзе-то ў малодшага пакалення пытаю, говорю: слухай, а як тут это ў телефоне зрабіць? 12-летні шчолк, туды-сюды, все готово. Спытаешься пра справы Божыя, ну, вядома, это дзе-то упушчэнне дарослых, упушчэнне ксяндзоў, святароў. Говорю, а хто такі пан Езус? Ну, пан Езус. Спроси, кто такая Тейлор Свифт, откажут. Спроси, кто такі пан Езус, ідзе загрузка. І вось, дарагія, як можна тады пабудаваць веру, калі, напрыклад, малодшаму пакаленню, дзіцяці, ну, дарослыя не могуць данесці роль Бога, роль Езуса Христа, Найсвяцейшай Панны Марыі, ну, і усе вынікаючыя вось гэтыя праўды з нашага, так скажем, хрысціянскага веравучэння.
для того, каб гэта рэалізоўвалася ў жыцці. І потым мы, вядома, пераносім это, а чаму сем'і распадаюцца, а чаму яны непаслухмяныя, а чаму тое, 5-е, 10-е. Я не памятаю, хто дакладна сказаў, можа, Пётр Семененко чи хто, што это такі, хрысціянскі педагог, што ён сказаў такія словы, говорить, дарослыя, якія наракаюць, што непаслухмяныя дзеці, самі, говорить, непаслухмяныя нябеснаму Айцу, і говорить, нема змілуйся. Хоць як дзеці бачаць паслухмянасць бацькоў якім-то Божым прынцыпам, Божым запаведзям, вядома, як-то так трошкі пашаліць дзеці могуць, але яны будуць разумець, што вось ёсць такое пэўнае падпарадкаванне. Як адзін мужчына мне распавядаў, говорыць, што звоніць начальнік, дзіця прыбягае, говорить, папа, хіба твой начальник звоніць? Говорить, что ты яму сказал? Я сказал, пойду погляжу, чи папа дома. Говорить, говорит, добра, скажи, збегай начальнику, что мяне дома нема. Добра, ён сказал, папы нема дома, бо там частный сектор, частный дом у людей. Гэты сын совраў бацьку, что-то там ён там натварыў, бацька там енчыны, говорит, ты чаму мяне падмануў? Ты ж, говорить, плохо зрабіў. Сын говорит, так ты ж сам падманваеш. Ты же, говорит, сказал мне пойти сказать начальнику по телефону, что тебе дома нема. И, говорит, у меня руки опустились. Говорит, правда, а что я до его учапился, что он мне... Я ему сам пример показал. И вот, дорогие, вертаючися, святость, это не про книжки, это часом не про молитвы, это про верность Пану Богу, любовь до Его и захование того, в чем Он просит. А сами ведаете, нам у нас з гэтым ва ўсіх ёсць вялікая часам праблема. А святая Філамена для нас в пэўным сэнсе, як вам сказаць, в пэўным сэнсе сорам. Сорам у чым? Што мы, гледзячы на яе, панимаем, што з хрысціянствам нашым штосьці не так. З маім хрысціянствам, напрыклад, як святара, з маім хрысціянствам, як дарослага мужчыны, дарослага жанчыны, як там маладога хлопца, маладой дзяўчыны, клерыка, не клерыка, штосьці не так. Тут вось 13-гадовае дзіця, нягледзячы на пагрозу смерці, цяжкія пакуты, говорить, я ад свайго не адступлюся. Вось такія мае прынцыпы. А мы часам, як розныя зноў жа сітуацыі бываюць, я памятаю, у Лідзе тады працаваў, стаю в очередзі на касе ў Еўраопце. І што-то там людзі, вядома, як стаяць, доўгая чарга. І адна там, скажам, одна жанчына говорит, ой, говорить, можете похудшей, я у костела опаздываю. А я так в конце чарги стою, думаю, да, говорю, я у костела опаздываю, тут ксён стоит и не опаздываю. Добро, это так с долей юмора. Каля это, говорит, и скажи еще, что ты у костел ходишь. Знаешь, иногда так схожу, чтобы там посмотреть, что там робится. Хотя, эту жанчыну я ведаю, она постоянно ходит, она, але у момент, калі пытаецца якая-то там, назовем, не буду так, як это кажуть, жанчына, которая як бы попракае, як-то так зацапляе, ты что, у костел ходишь? А может, она хотела почуть? Да, хожу, это мой выбор. Это начинает стесняться, выкручиваться, как будто она, я не знаю, что-то там позорное робить. І вось паглядзіце, тады гаварыць пра якое сведчанне для нашых бліжніх, пра якое-то гэтае сведчанне веры, як у нас просто могуць спросить, а ты у костел ходишь, ты веруючы чалавек. Я там, конечно, не ўсё принимаю, не ўсё понимаю, вот это ксяндзы, вот это там батюшки, там всё там, але иногда хожу. Так ты ж, получается, а ў душе, як прыціскае, як там гавораць, што дрэнны дыягноз, ты што, колени у костеле стираешь. Так, как говорится, про что дорогие песни. И вот наше сучасное поколение, побудованное на гэтых парадоксах, в принципе, хіба и покажное кожное поколение христианов. А святая Филомена нас учить, як выбираете, будьте верными. Як выбираете Пана Бога, любите так, як вам доступно. Праз молитву, праз святую мшу, праз ушанаванне дня смерти Пана Езуса, праз перапрашэнне Бога за свае грахі ў сакраменце споведзі. Бліжняга любіце, пацвярджаеце гэтую любоў да Бога любоўю да бліжняга. Не зайздросьце, не паскудзьце адзін аднаму, прабачайце, прыходзьце з дапамогай. І ўсё, і другога рэцэпта на святасць не трэба.
Не трэба там, як это кажуць, вучыць все гэтыя малітвы на памяць. На это ёсць малітоўнікі. Адкрыў, пачытаў, памаліўся. Не трэба, як это кажуць, на голову становіцца і што-то выдумляць, каб вось эту святасць даказаць. Але вось все даволі проста. Таму, дарагія браты і сёстры, жадаю, каб вы, якія тут маеце святую Філамену за заступніцу, углядаючыся часта ў яе абраз і перажываючы штогод вось гэты ўспамін святой Філамены, атрымліваецца штогод, а таксама пры нагодзе і ўспаміну іншых святых успаміналі, што каб можа нам не было сорамна стаяць перад Богом, і калі ён будзе гаварыць, добра, вось гэтыя святыя, святая Філамена, там святы Дамінік, хто там апошніх дня успаміналіся, гаворыць, святая Моніка вось будзе, святы Аўгустын, вось, гаворыць, панятна гаворыць, яны вось, як это кажуць, показалі гэтую любоў да мяне, любоў вось менавіта да бліжняга, чымсьці, прабачце за такое слово, засвяціліся у гэтым зямным жыцці. Але што з табой? Тебе хто спросіць, як я казаў, ты верыш, так трошки иногда, так вот по праздниках, так иногда подверваю чуть-чуть, как это, а ты там живешь по-христиански, где тут теперь по-христиански? И вось сапраўды паміж намі, святымі тымі, і паміж намі часам можа абразавацца вось гэтая пропасть. І таму, дарагія, нашае жыццё, вось это зямное, наша вера, хрысціянства, гэта сродак гэтую пропасть преодолеть, пераадолець. Многага не надо, як я сказаў, любіць Бога ў даступных метадах і любіць бліжняга, разумець, што ўсе мы недасканалыя, ўсе мы слабыя, але ведаеце, які самы просты спосаб праверыць, які я чалавек? Не ведаеце? Вот уявіце на секунду, што ўсе вокруг такія, як вы. Я аднаму чалавеку так прапанаваў, прабачце, я зацитирую такого человека, так, як ён сказаў, я говорю, ён что-то говорит, от ксёнз, я не знаю, чи добрый, чи хороший я человек, я говорю, вот так, як вам пропановываю. Я говорю, слухайте, представьте, что все вокруг такие, як вы. Он таки на секунду говорит, ксёнз, это ж пипец будет. Я говорю, вот и вы получили ответ, говорю, поэтому, говорю, вы меняете свой как-то подход до жизни, до Пана Бога, говорю, вы же бачите, самый простой ответ сами дали. Говорю, тут пришли чуть меня, как это кажут, своим не трасли ту игрушку, ксёнз, дайте мне ответ, який я человек. Представь, які все вокруг такі, як ти. Тому, дорогі, нам треба представляти, що ми всі такі, як святая Філомена, чи як інші святи, Отець Піо, кожного своя, як це кажуть, дзялка, у кожного свої способності. Але, ведаєте, може, каб всі ми були святими, і этот мир був, напевно, був би другий. Не було б воїн, не було б насилля, не було б стільки голоду, не було б стільки проблем. Але те, що ми маємо на землі, це свідчення чого? Что значит, мир не святый, и мы не святые, и мы часом вось по своей дурости робим много этого зла. А я хочу вось донести, каб не треба нам далеко ходить, каб хотя бы вось тут, на этой земле, где заступницей святая Филомена з'является, каб стало лепей, каб стало спокойней, каб люди Бога любили яшчэ больш шчыра, каб паміж собою жили яшчэ больш мирно, каб все вось гэта выкарыстоўваў все это слово яшчэ. І тады, я думаю, что, як это кажуть, як предложить так с юмором, скажу, переехать з Варняна у Островец, чи куда-то там Гродно, чи в Минск. Вы скажете, не, говорит, не место красит человека, а человек место. Мне лепш тут в Варнянах, ось там, чи у Вороне, чи где-то тут. Тому вось так это с такой ноткой юмора хочется закончить. Але пам'ятайте, что до святости треба імкнуться. Бо тільки святые трапляють у небо. А раз святые трапляють в небо, то значить треба нам, як это кажуть, трошки постаратися, попрацювати. А вже справа это Божия, пустить нас восьми. Але коли станем вось гэтымі святыми, будем любить Бога и ближнего, напевно, Пан Бог нам не отмовить. Амен. Бога.
паколькі сёння сярод нас ёсць Віталій і Віалета, якія 20 гадоў разам. Выйдзеце, калі ласка, сюды бліжэй да нас. Не саромейцеся. Возьмитеся за правые долони. Припомните, как это было. У дзень гадавіны цэлебрацыі, на якой злучылі вы сваё жыццё непарыўнай повяззю праз сакрамент сужанства, вы хочаце, Віталій і Віалета, аднавіць дадзеныя перад Богам узаемныя абяцанні. Скіруйце да Пана Бога вашыя малітвы, каб Ён падмацаваў гэтыя абяцанні сваёю ласкай. І цяпер, пан Віталій, вы будзеце гэта чытаць, а пані Віалета. Благословленный ты, Пане, Бог з твоей ласки, я узял себе в жонку. Виолетту взял себе в жонку. Благословленный ты, Пане, бо з твоєї ласки я узяла Віталія собі за мужа. Пане, умацуе свяці каханне слугаў тваіх Віалеты і Віталія. Няхай гэтыя пярсцёнкі, якія знаходзяцца на іх руках, як знак веры, заўсёды прыпамінаюць ім пра іх узаемную любоў, і няхай яны заўсёды ўзрастаюць у сакраментальнай ласцы. Славім Цябе і благаслаўляем, Божа, стварыцель сусвету, бо на пачатку Ты стварыў мужчыну і жанчыну, каб яны заснавалі супольнасць жыцця і кахання. Дзякуем Табе таксама за тое, што Ты благаславіў іх сямейную повязь слугаў Тваіх Віталія і Віалеты, каб у ёй выявіўся вобраз адзінства Хрыста і Касцёла. У гэты дзень глянь на іх ласкава, каб сцярог у радасцях і цяжкасцях няспынна аднаўляе іх сужанскі саюз, павялічвай любоў, умацоўвай спакой, каб з дзецьмі, якія іх атачаюць, з Дарынай і Ягорам, яны заўсёды цешыліся благаслаўленнем Тваім. Праз Хрыста, Пана нашага. Амин. Няхай вас Бог благаславіць і зберажэ ад зла ўсялякага. Імя Отца і Сына і Духа Святого. Амин. Праз заступніцтва святой Філамены узнясём нашыя малітвы і просьбы. Молімся за святого Айца, за біскупаў і святароў, каб вялі ўсіх вызнаўцаў Христа да єднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Евангелие Христа, заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі вернымі Яму. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся выконваць яе. Цябе просім. Молімся таксама за Віталія і Віалету Карчэўскіх, якія дзякуюць за 20 год свайго сужанскага жыцця, за ўсе тыя дары Божай ласкі, Божай любові і любові, якая іх звязвае. А таксама молімся за іх сына Ягора з нагоды 16 год жыцця, за тое, што Пан Бог падараваў яму жыццё праз іх. Просім аб неабходных ласках для Ягора, а таксама для іх дачкі Дарыны і для ўсёй іх сям'і. Цябе просім. Молімся аб здароўі, Божа благаславенства, апеку Маці Божай для Марыі і ўсёй яе вялікай сям'і. Цябе просім. Молімся таксама з падзякай Пану Богу за дар жыцця, за 13 пражытых год,
для Эрыкі. Няхай Пан Бог благословляе, няхай яе аберагае. Найсвяцейшая заступніца Панна Марыя таксама акрывае плашчом мацярынскай апекі, а святая Філамена няхай будзе ўзорам у паўсядзённым жыцці. Цябе просім. І молімся таксама аб здароўі для Ірэны, Ліліі, Марыны і іх сямей, каб Пан Бог даў тыя дары і ласкі, якія для іх неабходныя. Цябе просім. І ва ўсіх тых інтэнцыях, якія мы хочам прадставіць Пану Богу. Хвілінцы падумайце. Цябе просім. Наш добры і міласэрны Ойча, мы верым, што Ты суцешыш сваіх дзяцей, якія звяртаюцца да Цябе ў шчырых малітвах праз заступніцтва святой Філамены. І дзякуем Табе за гэта, праз Хрыста, Пана нашага. Дай мне, Мария, Божага Сына, прямой вандроўцы на кожны дзень, кожным зярненні зможу ядові, рану той сілы. Благословен Стась Божий. Тобі приносимо Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог Айцец усемагутны. Всемагутны Боже, мы прыносім Табе ахвярныя дары, аддаючы пашану святой Панні і мучаніцы Філамене. Прымі іх ласкава, падобна, як прыняў яе жыццё і ахвяру праз Хрыста Пана нашага. Пан з вамі. У гору сэрцы падзякуем Пану Богу нашаму. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку,
Пане святы Ojcze, всемогутный, вечный Боже, Ты праз мучеництва святой Филамены показал цуды своей ласки, бо яна, наследуючи Христа, уславила Твое имя, проливши кровь за веру. По Твоей воле моц выявляется у слабости. Ты умацовываешь слабых людей, каб яны сведчили об веры праз Христа Пана нашего. Тому з анёлами ў небе мы прославляем Цябе на зямлі, разом з імі ускликаючи. Ты святый, святый, Пан Бог всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна на вершинах, благословенный Твой, кто приходит в имя Пана, осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці, таму ў еднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Боже. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Успамінаючы смерць з мёртвых паўстанне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Pamiętaj, Panie, про Kościół Twoje rozsiane po усім świecie. Udoskonalił lubowi razem z papą naszym Franciszkiem, biskupem naszym Aleksandrem i усім духовенством. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне. І пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным у еднасці з Найсвяцейшай Богородицей Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святой Філаменай і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христі,
Tabie Boże Ojcze Всемогутny, u jedności Ducha Świętego, uzapaszana i chwała, prazusie wieki wieczne. Молимся до Отца Небесного, так як нас навчив Єсус Христос. Ойче наш, Просим Тебе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольны ад граху и захаваны ад всялякай неспокою, чакали спаўнення шчаслівай надзеі и прыйсця збаўцы нашага Иисуса Христа. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей одарить его супокоем и едностью, які живеш и владариш на веки вечные. Супокой Пана, нехай заўсёды будзе з вами. Перадайте ближнему знак супокою. На себе грехи свету, смилуйся над нами, баранку Божий, яки берешь на себе грехи свету, смилуйся над нами, баранку Божий, яки береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру ягоную. Под Твои приходим двери, под Твои приходим двери, щирым сердцем полной веры, щирым сердцем полной веры, но под видом скрытых плева, что
Няхай ягня, якое пасярод трону, прывядзе іх да крыніцаў вады жывой. Асабліва адзначыў святую Філамену і ўсклаў на яе вянок чысціні вянец мучаніцтва. Праз моц гэта сакраменту учыні, каб мы мужна, перадольваючы спакусы, дасягнулі нябеснай славы праз Хрыста Пана нашага. Збавча гостиня на хоч лютий ворог грозить нам, дай моці силу нам спошли, одины в Троицы. Тобі хвала у кожний час, вайчину вічною вяді, а дари життєм безконцем нас. Kyrie eleison. Chryste, paczuj nas. Ojcze z nieba Boża.
Пане, збав народ Твой проси, благослов Твоих поданных, шляхом нас святи беспечный, у небесный Иерусалим, Тебе хвала народ вечный, мы что темно прославляем, не покинь же свою люду, Боже, без Твоей опеки. Пану веру дык не буду, осоромленный навеки. Пану веру дык не буду, осоромленный навеки. Молимся. Боже, Ты в наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебе, да поможи нам так ушановывать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в собі плен Твоего откупления, який живешь и володаришь на веки вечные. Будь прославлены у каждом моменте. Ми хочемо Бога, Діва, Маті, своїх дітей